Нацыянальны дзяржаўны сцяг і герб – гэта сімвалы дзяржавы і нацыі. Але не толькі сімвалы. Сцяг і герб ёсць эквівалентам дзяржавы і эквівалентам нацыі. Прытым рэальным эквівалентам. Так як, скажем, грошы, рубель ёсць эквівалент пэўнай затрачанай працы. Калі ёсць дзяржава, то ёсць і сцяг. І калі няма сцяга, то нават карабля на моры не будзеш мець. Прыйдзецца хадзіць пад чужым сцягам. Таму сцяг – гэта найважнейшая каштоўнасць, якая сцвярджаецца ў першую чаргу. Як толькі ствараецца нацыянальная дзяржава, тут жа ствараецца нацыянальны сцяг. Ці прымаецца нацыянальны сцяг. Гэта задача ўсей нацыі. Павінен сказаць, што за ўсё жыццё у цяжкіх фізічных і маральных абставінах я ніколі не губляў свядомасць, ніколі не адключаўся. Прыняцце сцягу настолькі было цяжкім, настолькі вымучыла нас усіх фронтаўцаў у Верховным Савеце. І настолькі вісела на валаску, што калі сцяг быў прыняты, я адключыўся на нейкі час. Я памятаю ўжо апошняе галасаванне. Я адчуваю, што ізноў не набяром 1-2 галасы. І гэта ўжо будзе канец. І тады я падышоў да аднаго номенклатурнага камуніста, нашага ворага. Я бачыў, што нагаласаваў супраць. Узяў яго за руку і, гледзячы ў вочы, сказаў: «Я вас вельмі прашу, прагаласуйце за сцяг дзеля нашай будучыні. Мы ж беларусы». Ён быў ашарашаны, але гэта быў парадачны чалавек. І ён сказаў: «Добра, я прагаласую». І прагаласаваў. Трэба было набраць 231 голас. І калі на табло паявілася лічба 231, я страціў свядомасць. Я проста упаў на стол головой. І прыйшоў у сябе хутка. Сэрца было вельмі дрэнным стане, трэба было адпачыць трохі. Мяне тут жа пацягнулі на плошчу. Там стаяла, можа, 1002 людзей, можа, 1000. Трэба было выступаць. І калі я прыйшоў на плошчу, я яшчэ не адышоў ад обмарака. І я не мог выступаць. Я пачаў нешта лепетаць, і мне пацяклі слёзы. Цякуць слёзы перад усіма. Я думаю, ну ўсё, канец палітыку Пазняку. Плача як баба. Всё. І як не дзіўна, гэтага ніхто не заўважыў. Проста усе жылі гэтай падзеяй. Плакалі многія. І гэта здалося натуральна. Я думаю, што многія проста не бачылі майго стану. Вось як запомнілася мне псіхалагічна гэта ўсё. Які сцяг, такая і дзяржава. Мы маем зараз фальшывы сцяг, мы маем фальшывы рэжым. Гэта карэлюецца, і гэта звязана. Таму барацьба за сцяг – гэта ёсць барацьба за свабоду, за нацыю, за будучыню. Гэта ёсць, паўтараю, найважнейшая каштоўнасць у дзяржаўным будаўніцтве. 3 ёсць важныя для нас каштоўнасці. Для ўсіх нас аб'ектыўна, незалежна ад палітычных разыходжанняў. Гэта наша дзяржава незалежная, гэта наша мова беларуская, і гэта наш бел-чырвона-белы сцяг і наш герб пагоні. Вось гэтыя сімвалы для нас ёсць найважнейшыя. Яны прарастаюць з глыбіні нашай вялікай Літвы. Іх ніхто не прыдумаў, ніякі дыктатар. Іх прыдумаў наш народ, наша культура, на іх кроў нашых продкаў. І таму мы павінны гэты сцяг берагчы як святое. Ён дапаможа нам вярнуцца да нашай велічы, да нашай вялікай Літвы.